У эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Служэнне Богу і людзям у імя дабрыні і любові. Біскуп Віцебскай дыяцэзіі Олег Буткевіч адзначыў першы юбілей біскупскага пасвячэння. Партрэты татаў з дзецьмі. У Віцебскай абласной бібліятэцы імя Леніна прэзентавалі фотапраект «Таты». Снежны снайпер на лыжа-ролернай трасе на Вараб'ёвых гарах у гарадку стартаваў абласны этап спаборніцтваў сярод дзяцей і падлеткаў па біятлоне. Служэнне Богу і людзям у імя дабрыні і любові. Біскуп Віцебскай дыяцэзіі Олег Буткевіч адзначыў першы юбілей біскупскага пасвячэння. У гэты сан ён быў узведзены 10 гадоў таму. Урачысты абрад ладзіўся ў Віцебскім кафедральным касцёле Езуса Міласэрнага. Тут жа адбыліся асноўныя ўрачыстасці з нагоды гадавіны біскупскай хератоніі. Олег Буткевіч атрымаў віншаванне ад вернікаў духавенства і прадстаўнікоў мясцовай улады. Моцнага здароўя і поспехаў біскупу пожадал наместник старшыні Витебского аблвыканкама Вячеслав Дурноў. Хотел бы огромное спасибо, во-первых, сказать от всех прихожан, от всех католиков нашей Витебской области, потому что действительно у нас есть такой хороший духовник, человек, который, в принципе, болеет своим делом, он работает для людей, и это видно, работает, помогает людям прийти в церковь, в костел, прийти к Богу и, конечно же, помогает и в тех сложных ситуациях, когда если люди попадают. И завжди для человека важно иметь под ногами мощный фундамент, стоячи на яким он будет будовать свое життя. Этим фундаментом есть ты Божьей правды. Чем больше упевнены и глубоко мы станем на этот фундамент, я думаю, что мы будем здольны пережить эти разные тяжкости и выпробования. Тому и бачу заданием костела, не только католицкого, в огуле християнства, вернуть человеку его духовный фундамент. Все остальные речи на этом тоді вже будуть збудовані. Ураджэнец Браслаўскага района Олег Буткевіч свой духоўны шлях пачаў 30 гадоў таму. У 2000 годзе пасля заканчэння вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні быў пасвечаны ў святара, выконваў абавязкі вікарыя і пробашча ў парафіях Новополацка, Міёрскага і Браслаўскага раёнаў. 10 гадоў служыў пробашчам парафіі святога Антонія Падуанскага ў Віцебску, пасля чаго ўзначаліў Віцебскую дыяцэзію. 3 гады таму быў абраны старшынёй канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі. Моладзевы праект «Азбука грамадзяніна» версія 4.0 стартаваў сёння ва ўсёй краіне. Ініцыятыва Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі заклікана ў даступнай форме праінфармаваць моладзь пра будучыя выбары. Першая частка праекта стане тэарэтычнай, тлумачальнай, што ўяўляе сабой адзіны дзень галасавання, які сёлета ў Беларусі пройдзе ўпершыню. Другая частка – гэта дзелавая гульня, удзельнікі якой змогуць паспрабаваць сябе ў ролі дэпутатаў ці парламентарыяў, разгледзець той ці іншы закон, прыняць яго або адправіць на дапрацоўку. Такім чынам маладыя людзі зразумеюць, як працуюць тыя органы, дэпутатаў якіх сёлета будуць выбіраць беларусы. Праект «Азбука грамадзяніна» інтэрактыўны і выклікае ў моладзі вялікі інтарэс. Грамадзянская пазіцыя кожнага беларуса мае важнае значэнне для далейшага развіцця нашай дзяржавы. Такім меркаваннем падзялілася намеснік начальніка галоўнага ўпраўлення па ахове здароўя Віцебскага аблвыканкама Людміла Кавалёва. На яе думку, удзел у адзіным дні галасавання – гэта рэальная магчымасць выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю і стаць датычным да вызначэння курса, па якім будзе рухацца наша краіна ў бліжэйшыя гады. Гражданская позиция каждого человека, она важна, и она вносит в свой вклад в целом, как развивается наша республика. И поэтому, наверное, это не только право, но это, наверное, и обязанность каждого выразить свою гражданскую позицию, отдать голос за того или иного кандидата в депутаты, за которым мы видим, которые могут решать какие-то проблемы, двигать наше государство по пути созидания, по пути модернизации, по пути развития экономики. Да выбараў дэпутатаў парламента і мясцовых саветаў застаецца крыху больш месяца. Упершыню адзіны дзень галасавання ў Беларусі адбудзецца 25 лютага. Пакуль кандыдаты ў дэпутаты праходзяць рэгістрацыю. Электаральная гонка стартуе 31 студзеня, калі наступіць перыяд агітацыі.
Прафесія смелых і адважных напярэдадні дня ратаўніка, які ў нашай краіне штогод адзначаецца 19 студзеня, маладыя супрацоўнікі МНС Віцебшчыны прынялі прысягу. Урачыстая цырымонія прайшла ў самым цэнтры горада, на вуліцы Пушкіна. Усяго ў паўночным рэгіёне ў гэты дзень клятву на вернасць радзіме далі больш за 50 ратаўнікоў. На знакавым мерапрыемстве прысутнічаў намеснік міністра па надзвычайных сітуацыях Рэспублікі Беларусь, а таксама кіраўніцтва Віцебскай вобласці. Яны павіншавалі новае папаўненне са значнай падзеяй у жыцці. Пажадалі маладым супрацоўнікам МНС паспяховай службы, мужнасці і як мага менш надзвычайных сітуацый. Для меня это очень важно. Я всегда хотел работать и служить в МЧС. И с самого детства я стремился к этому. И вот сейчас мы после принятия присяги пополним численность среды сотрудников МЧС и будем с доблестью и честью выполнять все поставленные задачи. МЧС – это оперативное ведомство, которое выполняет широкий спектр государственных задач, как спасение людей, так и предупреждение и ликвидация чрезвычайных ситуаций, как природного, так и техногенного характера. И уверен, что широкие возможности, технический потенциал позволят и в дальнейшем успешно МЧС реализовывать себя как государственный орган. Напярэдадні прафесійнага свята не абышлося без падарункаў. Ва ўрачыстай абстаноўцы першы намеснік старшыні Віцебскага аблвыканкама Анатоль Ліневіч і памочнік прэзідэнта, інспектар па Віцебскай вобласці Сергей Ляўковіч уручылі ключы ад новых аўтамабіляў кіраўнікам рэгіянальных падраздзяленняў МНС. Акрамя таго, ратаўнікі атрымалі ключы ад новых арэндных кватэр у Віцебску. Хочу, конечно, сказать спасибо и рад, что есть такая возможность благодаря указу нашего президента получить арендное жилье, поблагодарить наше государство и управление МЧС за то, что предоставляют возможность обеспечить жилье, где растить можно детей своих и благо служить народу нашей страны. Ярким завяршэннем свята стала цырымонія ўзнагароджання лепшых работнікаў МНС з нагоды 25-годдзя органаў і падраздзяленняў па надзвычайных сітуацыях. Снегапад зноў накрыў Віцебскую вобласць. Ён выкліканы актыўнымі атмасфернымі франтамі, ва ўладзе якіх аказалася тэрыторыя нашай краіны. На гэтым тыдні ў паўночным рэгіёне адзначалася няўстойлівае з рэзкімі тэмпературнымі перападамі надвор'е. Сёння з-за пагаршэння ўмоў надвор'я ў Беларусі аб'яўлены аранжавы ўзровень небяспекі. Ападкі суправаджаюцца моцным ветрам і завеямі. Сіноптыкі раяць жыхарам вобласці ўцяпляцца, а аўтааматарам быць асабліва уважлівымі на дорогах. Из-за переноса снега ветром высота снежного покрова за сутки существенно не изменилась. И сегодня утром измерено 14-23 сантиметра с максимумом в Верхнедвинске. В Витебске высота снега составила 15 сантиметров, что близко к средним многолетним значениям. На Крещение 19 января ветер ослабеет, существенных осадков не ожидается. Местами прогнозируются слабый туман и гололед. На отдельных участках дорог гололедица. Ночью по области -6, -11, при прояснениях до -15 градусов. Днем -2, -7. В Витебске ночью -9, -11, днем -5, -7 градусов. Согласно предварительному прогнозу, в выходные дни ожидается морозная погода. Осадки будут идти в виде снега. Отдельные участки дорог будут скользкими. У Віцебску дарожнікі з самай раніцы апрацоўваюць дарогі супраць галалёднай пясчана-саляной сумессю. На расчыстцы горада ад снегу задзейнічаны 14 адзінак тэхнікі і каля 80 чалавек. Яны працуюць як у цэнтральнай частцы абласнога цэнтра, так і ў спальных раёнах. Моцныя парывы ветру і завіруха перашкаджаюць спраўнай рабоце святлафораў. У Віцебску з-за непагадзі назіраюцца збоі ў рабоце тэхнічных сродкаў рэгулявання дарожнага руху. Спецыялісты імкнуцца аператыўна праводзіць аварыйна-аднаўленчыя работы і своечасова папярэджваць вадзіцеляў пра няспраўнасці. Сёння на праспекце Перамогі ў Віцебску шквалісты вецер абрынуў адзін са святлафораў. Аўтааматары не засталіся абыякавымі, адразу звярнуліся на гарачую лінію Дзяржаўтаінспекцыі. Супрацоўнікі неадкладна выехалі на месца. Праблему вырашылі ў самыя кароткія тэрміны.
Кроме того, что мы незамедлительно принимаем меры к устранению недостатков в улично-дорожной сети, мы непосредственно и информируем водителей о том, что где-то на определенном участке не работает светофорный объект, поэтому также призываем водителей учитывать данную информацию, читать наши социальные сети и быть в курсе новостей на дорогах. И стоит в преддверии выходных обратить внимание автомобилистов на то, что необходимо обязательно выбирать сдержанный стиль вождения, выбирать безопасную скорость и, конечно же, также обращать внимание на состояние и светофорных объектов, и дорожных знаков. Если где-то вы заметили какие-то недостатки, незамедлительно сообщайте об этом в госавтоинспекцию, и наши сотрудники обязательно примут меры к устранению. Праз сацыяльныя сеткі Дзяржаўтаінспекцыя аператыўна інфармуе вадзіцеляў паўночнага рэгіёна пра збоі ў рабоце святлафораў. Нагадвае удзельнікам дарожнага руху, што трэба ўлічваць гэтую інфармацыю пры выбары маршрутаў, быць уважлівымі і строга выконваць правілы. Праваахоўнікі забяспечаць ахову грамадскага парадку падчас праваслаўнага свята Вадохрышча. Супрацоўнікі органаў унутраных спраў нясуць службу ва ўзмоцненым рэжыме. Сёння ў вернікаў сачэльнік. У храмах асвячаюць ваду. Па традыцыі увечары 18 студзеня і з самага ранку 19 студзеня прынята акунацца ў палонку. Лічыцца, што вада ў гэтыя дні набывае гаючую сілу. У храмах пройдуць святочныя набажэнствы. Супрацоўнікі органаў унутраных спраў і унутраных войскаў будуць дзяжурыць у месцах хрышчэнскіх купанняў і паблізу праваслаўных храмаў. Усяго ў паўночным рэгіёне вызначаны звыш сотні месцаў, дзе пройдуць мерапрыемствы. На асаблівым кантролі будзе і дарожная бяспека. Грамадзяне ў стане алкагольнага ап'янення на святочныя мерапрыемствы дапускацца не будуць. Працягваем выпуск. Партрэты татаў з дзецьмі. У Віцебскай абласной бібліятэцы імя Леніна прэзентавалі фотапраект «Таты». Ён арганізаваны Міністэрствам працы і сацыяльнай абароны Беларусі сумесна з дзіцячым фондам ЮНІСЕФ. Удзел у фотапраекце прынялі 280 работ з усіх рэгіёнаў краіны. 14 лепшых у выніку ўвайшлі ў экспазіцыю. Сярод іх і фотапартрэт шматдзетнага бацькі з Віцебскай вобласці, галоўнага ўрача Талачынскай цэнтральнай раённай бальніцы Аляксея Вішнеўскага з дачкамі і сынам. Падчас прэзентацыі выставы медык расказаў пра сваю сям'ю, ролю таты ў выхаванні дзяцей і падкрэсліў важнасць захавання сямейных каштоўнасцяў и традиций. То есть, учитывая, что врач достаточно эмоционально напряженная, ответственная работа, когда приходишь домой, ребенок – это отдушина, благодаря которому можем отдохнуть, разрядиться в эти моменты. Это испытываешь, когда тебя встречает ребенок, бросается на шею и спрашивает, как тебе дела на работе. Мы со своей стороны стараемся детей научить помогать людям и не проходить мимо нуждающимся. Даже если ребенок, когда-то дети ссорятся, мы постараемся во время их примирения акцентировать внимание на семейную ценность, что семья – это самое главное. Каждая картина еще, я так считаю, что она передает и опыт огромнейший, который накоплен семьями, отцами по воспитанию детей. Сегодня государством также огромное внимание уделяется отцам. Мы знаем, что ранее всегда отмечался только День матери, но сейчас отмечается и День отца, и очень множество в каждом районе проводится мероприятий по данному направлению. У адкрыцці фотавыставы прынялі ўдзел таты з дзецьмі з Віцебскай і некалькіх раёнаў вобласці. Арганізатары ўручылі сем'ям падарункі. Экспазіцыя будзе працаваць у абласной бібліятэцы да 9 лютага. Затым накіруецца ў іншыя рэгіёны краіны. Колькі слоў аб спорце. Хакейны клуб «Віцебск» не збаўляе абаротаў і працягвае барацьбу з салігорскім «Шахцёрам» за першы радок у турнірнай табліцы. Напярэдадні «Мядзведзі» правялі выязны паядынак супраць гродзенскага «Нёмана». Каманда з берагоў Дзвіны двойчы саступала па ходзе сустрэчы, але змагла зраўняць лік. Дадатковы час пераможцу не выявіў, а ў серыі пасляматчавых булітаў сапернікам спатрэбілася выканаць 24 кідкі, каб вызначыць мацнейшага. Перамогу Віцебску прынесла выніковая спроба Аляксандра Ганчарова 3-2. Такім чынам нашы землякі спынілі 16-матчавую бяспройгрышную серыю «Нёмана» на дамашняй арэне. Пасля 42 гульняў на рахунку віцяблян 68 ачкоў і 2 балы адставання ад салігорцаў.
Снежны снайпер на лыжаролернай трасе на Вороб'ёвых гарах у гарадку стартаваў абласны этап спаборніцтваў сярод дзяцей і падлеткаў па біятлоне. Гэта турнір на прызы прэзідэнцкага спартыўнага клуба. Пасля 2 дзён барацьбы трэнеры сфарміруюць зборную каманду Віцебскай вобласці да ўдзелу ў фінале рэспубліканскага турніру. З гарадоцкай лыжні рэпартаж нашых корэспандэнтаў. У школьным этапе снежнага снайпера у паўночным рэгіёне прынялі ўдзел 18 тысяч школьнікаў. Потым яны прайшлі раённыя і гарадскія адборы. У гарадок прыехалі 300 лепшых спартсменаў, якія разыграюць медалі ў індывідуальнай і эстафетнай гонках. У дзень індывідуальных гонак трасу на Вороб'ёвых гарах замяло снегам, але для юных спартсменаў-аматараў мяцеліца не стала перашкодай. З трасай, адной з лепшых у рэспубліцы, юнакі і дзяўчаты пазнаёміліся напярэдадні. Арганізатары далі часы на прастрэлку. Затым пачалася серыя лыжных забегаў з 2 агнявымі рубежамі. В 3 возрастных группах в течение 3 дней будут соревноваться в индивидуальных гонках, эстафетах, выявлять сильнейшего. Будем определять состав команды для участия в республиканских соревнованиях. Сегодня мы готовы провести соревнования. Ребята будут заряжены, будут стараться показать все свои лучшие навыки. И пусть у них все получится. 12-гадовая Дженнифер Чарнагузова выступает за команду Витебского района. Дзяўчына упэўнена стаіць на лыжах и моцна трымае ў руках зброю. Ставіць перед собой амбіцыйныя задачи, як минимум трапіць у прызёры абласных спаборніцтваў. Занимаюсь я с начальных классов. Тренируюсь каждый день, 3 раза в неделю точно. Результаты тоже очень отличные, хорошие, много успехов. Я хочу занять призовое место и поехать на республику. Не менш амбіцый у прадстаўніка Чашніцкага района Владислава Мигдалёва. Хлопчык займаецца ў аматарскім гуртку і ўпэўнена, што здабытыя навыкі робяць яго конкурентно здольным на дистанции. Мы занимаемся 2 раза в неделю, это во вторник и в четверг. И там мы, когда зима, то мы катаемся на лыжах и отъезжаем свою дистанцию, стреляем. Я делаю ставку, скорее всего, на быстрый бег, потому что стрельба, у меня не совсем получается. Фінал рэспубліканскіх спаборніцтваў сярод дзяцей і падлеткаў па біятлоне «Снежны снайпер» стартуе 12 лютага ў Рабічах. Летась 2 спартсмены Віцебскай вобласці былі ў прызёрах прадстаўнічых стартаў і сталі навучэнцамі спартыўных школ паўночнага рэгіёна. Сергей Мсурагін, Артём Варзоў, навіны гарадок. Каля паўмільёна праглядаў за некалькі тыдняў тэлерадыёкампанія «Віцебск» выйшла ў TikTok. На новай для нас інтэрнэт-платформе не толькі ролікі пра значныя падзеі з жыцця вобласці і найбольш яркія фрагменты асноўных тэлепраектаў. Яшчэ відэа пра будні журналістаў, нечакана і з гумарам. Корэспандэнты і тэлевядучыя ў новым, неўласцівым для іх амплуа. Жыццё за кадрам і падтрымка сучасных інтэрнэт-трендаў. Усё гэта Беларусь-4 Віцебск. Далучайцеся да нас у TikTok. Сачыце за навінамі ў тэлеграм-канале. Поўныя выпускі навін і ўсіх тэлевізійных праектаў глядзіце на нашым YouTube-канале. Аккаунты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» ёсць ва ўсіх сацыяльных сетках. Падпісвайцеся, каб не прапусціць самае цікавае. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Убачымся ў эфіры. Синоптики паведамляюць, у бліжэйшыя суткі па вобласці воблачна з праясненнямі, пераважна без ападку, месцамі слабыя туманы, галалёд, на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер заходні, паўднёва-заходні 4,9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -6, -11, пры праясненнях да -15, днём -2, -7. У Віцебску воблачна з праясненнямі без істотных ападкаў, слабыя туман, галалёд, на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер заходні, паўднёва-заходні 4,9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -9, -11, днём -5, -7.